Святыя сакраманты. Катэхеза ксяндза-каноніка Юрыя Санько. Хвала Христу, усіх вітаем. І сёння уже у нас другі выпуск праграмы «7 сакраментаў касцёла». У студыі працуюць Надзея Бука, і сёння вітаем вас, хвала Христу. Мой суразмоўца — гэта ксёндз-канонік Юрый Санько, пробашч касцёла Святой Тройцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Вітаем вас, ксёндз Юрый. І сёння тэма нашага выпуску — гэта хрост, сакрамент хросту. Хвала Христу, вітаю вас, паважаныя нашыя слухачы і гледачы. Сапраўды, гэта ўжо другая наша сустрэча. Дзякуй за пытанні, якія вы дасылаеце, і калі мы не паспеем на ўсе пытанні адказаць, нагадваю, што тады мы адкажам на гэтыя пытанні на пачатку наступнай катэхезы. І, канешне, паколькі гэта катэхеза, як я казаў минулы раз, я хачу запытацца ў вас. І няхай кожны у глыбіні свайго сэрца адкажа, ці выканаў хатняе заданне, ці вы нешта чыталі пра сакраманты, ці вы захацелі знайсці час і выдзеліць для гэтага час, каб самастойна таксама развівацца. Дзякуй, што знайшлі для гэтага час. Сёння у нас тэма хрост. Так, і першае пытанне, якое будзе да вас, ксёндз Юрый, чаму сакрамент хросту з'яўляецца найважнейшым сакраментам? Паўтаруся другі раз, таму што гэта вельмі істотна, і дзякуй, што менавіта ў такім ключе ставіцца пытанне. Сакрамент хросту не з'яўляецца найважнейшым. Сакрамент хросту з'яўляецца важным сакраментам, таму што дазваляе нам распачаць жыццё з Богам, дазваляе нам жыць у гэтай лучнасці, распачаць гэту незвычайную прыгоду з Богам і з ім уступіць у гэтае супрацоўніцтва. Таму сакрамент хросту — гэта першы хрысціянскі сакрамент, гэта значыць знак Божай ласкі, што удзяляецца чалавеку. Гэта сакрамент, які дазваляе нам называцца дзецьмі Божымі. Не рабамі, не слугамі, а менавіта дзецьмі. І гэта сакрамент, які раскрывае нам прыгажосць хрысціянскага духоўнага жыцця. Я бы так сказаў пра сакрамент хросту, менавіта так бы яго акрэсліў. Сакрамент хросту, як і ўсе іншыя сакраменты, устанаўлівае Христус. І даючы загад, наказ сваім апосталам, мы чытаем у Евангеліі, ён кажа: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога». Скажыце, калі ласка, а чаму ў каталіцкай традыцыі заахвочваюць хрысціць менавіта маленькіх дзяцей? Калі мы глядзім гісторыю касцёла, і мы ведаем, што першыя 4 стагоддзі быў жудасны пераслед хрысціян, і тады, канешне, мова аб тым, каб хрысціць маленечкіх дзяцей мовы не было. Людзі хрысціліся ў такім ужо сталым узросце, і адбываўся такі цэлы вялікая падрыхтоўка, так званыя катэхумены. Яны праходзілі такую вялікую падрыхтоўку і рыхтаваліся да хросту. Сёння, калі мы кажам пра хрышчэнне дзіцяці, то у большасці хрысціянскіх супольнасцяў адбываецца хрышчэнне менавіта дзіцятка. Ведаем, што мы павінны жыць як хрысціяне не толькі касцёл, гэта навучанне, афіцыйнае навучанне, гэта святое пісанне і гэта традыцыя. Калі мы кажам аб тым, што сям'я жыве хрысціянскім жыццём, калі сям'я развіваецца, бацька і маці стараюцца жыць з тымі нормамі, наказамі касцёльнымі, таму чаму мы павінны пазбаўляць дзіцятка жыць і развівацца ў гэтай супольнасці, ужо будучы каталіком. Таму што меркаванне, што касцёл і школа выхавае, і пазней дзіця само прыме рашэнне, яно, канешне, неправільнае. Зараз вельмі папулярнае, на жаль. Канешне, і людзі так думаюць, што вось, маё дзіця вырасце, я не буду на яго тут накідваць. Гэта першае сведчанне таго, што людзі не жывуць хрысціянскім жыццём. Калі людзі так пачынаюць
пачынаюць казаць. Вось яны імкнуцца з сябе зняць адказнасць за тое, што пазней, таму што мы ведаем, што першае пытанне, якое святар задае бацькам, якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці, чаго вы просіце ў касцёла для свайго дзіцяці. Вось. І ці гатовы вы яго выхаваць у веры? Яны адказваюць так. Вось. І каб зняць сябе гэтую адказнасць, што яны будуць выхоўваць сваё дзіцё, не толькі ў веры і гэтак далей. Яны кажуць, ну вось вырасце, і ён будзе прымаць хрост, калі там вырашыць, ува што яму верыць. Вось, это значыць, сям'я не жыве духоўнымі традыцыямі. Таму і сёння мы заахвочваем, ну не заахвочваем, людзі і так разумеюць, што гэта і асвячэнне імя дзіцяці, што і гэта апека духоўная дзіцяці, калі дзіцятка прымае хрост у дзяцінстве, яно ўжо пачынае жыць пад гэтай незвычайнай апекай Божай. Сакрамент хросту, мы ведаем, што гэта сакрамент, які не проста ўводзіць нас у жыццё, хрысціянскае жыццё, гэта сакрамент, які змывае першародны грэх. Калі мы адчынім Святое Пісанне, мы ўбачым, што дэградацыя грамадства пачалася менавіта пасля першароднага граху. Калі чалавек пажадаў стаць Богам, калі чалавек адмовіўся ад супрацоўніцтва з Богам. Мы бачым усе гэтыя наступствы першароднага граху, якія закранаюць таксама і нас. Таму мы абавязаныя праз хрост дэклараваць сваю прыналежнасць да Бога, дэклараваць тое, што мы жадаем развівацца і крочыць Божым шляхам. Вось. Таму сакрамент, які не толькі ўводзіць нас у рэлігійнае, духоўнае жыццё, але таксама, які змывае з нас першародны грэх. Вельмі часта гучыць такое пытанне ад бацькоў, з якога ўзросту можна хрысціць ужо дзетак прыносіць у касцёл? Ну, тут як бы няма такіх нормаў, што вось мы павінны дзіцятка там на 30-й дзень, на 57-й дзень пасля нараджэння абавязкова пахрысціць. Тут ужо бацькі самі вырашаюць. Вось. Часта бывае так, што вырашаюць, а пазней прыводзяць дзіцятка, калі яму ўжо 3 гады. Вось. Гэта таксама не забаронена. Гэта не забаронена. Мы рады кожны раз, калі бацькі прыводзяць дзяцей сваіх у касцёл на хрост. Але пажадана, канешне, каб калі дзіцятка ўжо будзе моцная, така крэпне пасля родаў, і гэта пачынаючы нават з першага месяцу жыцця ўжо можна спакойна прыходзіць у касцёл, каб пахрысціць сваё дзіцё. Канешне, тут таксама і умовы такія, можна сказаць, навакольныя ўплываюць, таму што калі гэта зіма, мароз мінус 30, вядома, што бацькі не панясуць дзіцятка ў касцёл, таму што марозы, да. Вось. І заўсёды заклікаем такого здаровага разумення, рассудку, што вось. Але бывалі выпадкі, калі, напрыклад, я асабіста хрысціў дзіцятак, якія мелі некалькі дзён нараджэння, калі бацькі запрашалі ў шпіталь і трэба было хрысціць у рэанімацыі дзіцятка. Там такія абставіны, канешне. Вось. Таму розныя ёсць абставіны, і тут на гэта... Але няма такой канкрэтнай... Дзіцятка нарадзілася, можна хрысціць. Дзякую вам за адказ. І наступнае пытанне будзе, якая роля хросных бацькоў, якое іх галоўнае заданне, калі яны бяруць на сабе гэтую ролю? Вельмі адказная роля, таму што я таксама асабіста з'яўляюся хросным многіх дзетак. На пачатку хросту святар, як ужо сказаў, пытаецца ў бацькоў, ці гатовыя вы выхаваць дзяцей у гэтай хрысціянскай веры, у хрысціянскай традыцыі. Бацькі адказваюць так: а вы хросныя? Ці гатовыя бацькам дапамагаць у выкананні іх абавязкаў? І хросныя адказваюць так. Роля хросных, яна сапраўды такая вялікая, таму што хросны — гэта чалавек, які не толькі прыносіць падарункі на святы, ці на дзень нараджэння, ці на Божае нараджэнне. Першае заданне хроснага — гэта, канешне, маліцца за сваіх хрэснікаў. Нястомна маліцца, каб яны выраслі добрымі людзьмі, якія будуць любіць, шанаваць Бога, якія будуць жыць і весці годнае жыццё. Ну і, канешне, па магчымасці дапамагаць таксама бацькам, прынамсі, бачыцца і адведваць сваіх хрэснікаў. Не толькі па святах, так? Не толькі па святах, так.
І гэта можна сказаць такія таксама духоўныя выхавацелі ў сям'і. Канешне, і гэта яны павінны разумець, што прыклад хроснага бацькі ці хроснай маці ён вельмі важны і для дзіцяці, і нават бацькі маюць яшчэ гэты адзін такі інструмент у выхаванні. Вось паглядзі, звярні ўвагу на свайго хроснага, паглядзі. Гэта павінна дапамагаць. І для дзіцяці гэта таксама цікава, што яго ёсць яшчэ родныя бацькі, ёсць яшчэ хросныя бацькі. Гэта сапраўды так, часам таксама іх узмацняе у іх адведванні касцёла, у духоўным развіцці, таму што ён бачыць, што не толькі мама і тата прыступаюць да камуніі, ён бачыць свайго хроснага, альбо хросную маці, якія таксама ўдзельнічаюць у літургіі, альбо калі яны жывуць у розных гарадах, адведваючы, яны разам ідуць у касцёл. Гэта вельмі дапамагае ў такім духоўным стаўленні. Таму хросных хачу таксама сёння заахвоціць быць такімі больш актыўнымі ў духоўным выхаванні сваіх хрэснікаў. Скажыце, вось часта таксама гучыць такое пытанне: хроснымі бацькамі павінны быць толькі каталікі, і ці могуць быць хроснымі бацькамі не практыкуючы каталікі? Гэта як бы ў працяг пытання папярэдняга. Вось, хроснымі бацькамі могуць быць не толькі каталікі. Канешне, па кананічнаму праву, калі мы глядзім, хросным бацькам з'яўляецца толькі католік. Таму што нават калі бацькі выбіраюць праваслаўнага, напрыклад, праваслаўнай веры, хроснага бацькі, хросную маці, па кананічнаму праву яны з'яўляюцца сведкамі. Вось. Канешне, для людзей гэта можа не так істотна, але ён таксама павінен разумець, такі чалавек, калі ён не з'яўляецца каталіком, ён павінен тады сваім жыццём, добрым жыццём, справядлівым даваць прыклад свайму хрэсніку. Я думаю, што гэта таксама адносіцца і да каталікоў непрактыкуючых, якія не ходзяць у касцёл. У дзіцяці тады можа ўзнікаць пытанне, чаму ён не ходзіць. Вось хросты не ходзяць у касцёл, я таксама магу не хадзіць. Вось вам і прыклад. Таму, канешне, тут хочацца, каб ўсё ж хросныя бацькі былі бацькамі, якія будуць менавіта адказваць за духоўнае такое выхаванне, узрастанне ў веры свайго хрэсніка альбо хрэсніцы. Дзякую. Дзякую вам за такі цікавы адказ. Яшчэ наконт хросту гучыць нярэдка такое пытанне, калі і хросная будучая і тата, і мама, яны праваслаўныя, ці можа такое быць у касцёле? Што тады трэба каб абавязкова адзін быў каталік? Ведаеце, тут мова ідзе пра выхаванне, таму што бацькі даюць прысягу, што яны будуць выхаваць дзіцятка у веры, у каталіцкай веры. Калі яны бяруць на сябе такую адказнасць, будучы праваслаўнымі, не забараняецца хрысціць у касцёле. Вось, але тады бацькам тлумачыцца, што выберыце на сябе адказнасць, каб пазней у дзіцяці не было дысгармоніі гэтай, што мы вось ходзім у царкву, а ты каталік, тут адзін у нас. Вось, таму давай будзеш захоўваць іншыя традыцыі. Гэта вялікая адказнасць. Мы павінны разумець, што гэта не проста сакрамент хросту, як любы сакрамент, гэта не проста захаванне якіхсьці традыцый, сямейных традыцый, што трэба пахрысціць, бо дзіця не можа быць няхрышчанае. Не. За гэтым скрываецца глыбіня развіцця, глыбіня пазнання Бога, і дарослыя бяруць на сябе гэтую адказнасць. Пазней мы ўжо, калі чалавек вырастае, становіцца ўжо дарослым, кожны год падчас Вялікай суботы адбываецца аднаўленне абяцанняў хросту. І яно заключаецца ў тым, што мы адракаемся ад граху і вызнаем веру ў адзінага і сапраўднага Бога Айца, Сына і Духа Святога. Тады гэта адбываецца ў часе літургіі, мы з запаленымі свечкамі аднаўляем свае абяцанні хросту. Ужо я, як дарослы чалавек, як той, хто свядома прымае рашэнне, я аднаўляю гэтыя фундаментальныя праўды свайго хрышчэння. Зразумела. А наступнае пытанне, это такое цікавае вельмі пытанне. Сакрамент хросту гэта адзіны сакрамент, які можа ўдзяліць кожны. У якіх выпадках гэта можа быць і як гэта зрабіць?
Сапраўды сакрамент хросту ён незвычайны сакрамент. Гэты сакрамент можа ўдзяліць нават чалавек неверуючы, захоўваючы формулу і выкарыстоўваючы матэрыю, якая неабходная для ўдзялення сакраменту. Сакрамент хросту ўдзяляецца, прамаўляючы словы «Я хрышчу цябе», можна назваць імя, у імя Айца і Сына і Духа Святога. І трохкратна паліваецца на голову вада, чыстая вада. І тут вельмі важна, каб гэта была не кава, каб гэта было не малако, каб гэта, таму што, бо вось будзе больш прыгажэйшы важны хрост, таму гэта можа быць простая, звычайная дажджавая вада. Яна павінна быць чыстая. Вось. І тады, прамаўляючы гэтую формулу, паліваючы трохкратна на галоўку дзіцяткі воду, чалавек, які хрысціць, прамаўляе: «Я хрышчу цябе ў імя Айца і Сына і Духа Святога». Амен. А ў якіх выпадках гэта бывае? У нас бывае? Не распаўсюджана гэта практыка, але за мяжой, напрыклад, вельмі часта можам сустрэць, што ў шпіталях, у роддомах хрысцяць медсёстры. Тады адбываецца хрост. Напрыклад, калі ты хрысціш дзіцятка у рэанімацыі, у інкубатары, цяжка сабе ўявіць, бо яшчэ ёсць іншыя элементы, як дадатковыя элементы, напрыклад, падчас хросту. Галоўнае і істотнае — гэта, канешне, формула і матэрыя. Вось, калі мы прамаўляем формулу ў імя Айца і Сына і Духа Святога, я цябе хрышчу, вось, і выкарыстоўваецца вада. Наступнае, іншыя элементы, якія выкарыстоўваюцца, адбываецца намашчэнне алеем хрызма. Вось. Не апранаецца, але даецца як бы белае адзенне. Станіслаў, Крысціна, прымі гэтае белае адзенне як знак Божага дзіцяці, там ёсць адпаведная малітва. Наступнае, уручаецца хросным запаленая свечка. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае дзіцё, каб вашае дзіцё і гэтак далей. Вось. І гэтыя элементы, калі ўжо дзіцятка вырасце, калі ўжо дзіцятка акрэпне, мы можам прыйсці ў касцёл і дапоўніць хрост. Вось. Таму дастаткова, каб адбыўся хрост менавіта паліваннем галавы вадою трохкратна і прамаўленнем формулы. А ўжо калі дзіцятка выздаравее, ці гэта дарослы чалавек, калі ён ужо будзе мацнейшы, ёсць магчымасць запрасіць святара, тады мы можам дапоўніць. Тады адбываецца ўжо намашчэнне алеем, уручэнне белага адзення і уручэнне запаленай хрысцільнай свечкі. Дзякую. Мы нагадваем вам, што вы можете дасылаць у нашу праграму пытанні, на якія мы зараз не зможам адказаць. Мы адкажам у нашым наступным выпуску. Таксама нагадаю вам, што зараз вы слухаеце і глядзіце ў эфіры праграму «7 сакраментаў касцёла», і ў студыі знаходзіцца мой суразмоўца, гэта ксёндз-канонік Юрый Санько, пробашч парафіі Святой Троіцы Святого Роха на Залатой Горцы ў Мінску. Наступнае пытанне, сёння тэма нашага выпуску — гэта хрост, сакрамент хросту, і наступнае пытанне будзе пра тое, якія памылкі найчасцей яны такія робяцца падчас сакрамента хросту. Вам, як святару, напэўна, гэта так добра вядома. Вельмі цудоўна, што мы можам размаўляць пра сакрамент, і дзякуй за пытанні, якія дасылаеце. Найчасцей, калі адбываецца сустрэча з бацькамі, з хроснымі, праходзіцца парадак. Ты расказваеш, як будзе выглядаць хрост, якія пытанні ты будзеш задаваць. Вось. І найчасцей, калі пытаешся у бацькоў, чаго вы просіце ў касцёла Божага для вашага дзіцяці, яны пачынаюць пералічваць: здароўя, Божага благаслаўлення. Вось. А ты кажаш: а хросту? Ой, хроста жадаем. Вось. Казаць пра якіясьці памылкі, тут было б недарэчна, таму што важна, каб адбывалася катэхеза, каб было прынамсі адно спатканне святара з бацькамі,
дзе ён зможа указаць на гэтыя важныя істотныя элементы сакраменту хросту. Вось. І найчасцей бацькі, канешне, прыходзяць такія падрыхтаваныя, таму што трэба ўлічваць, што касцёл ужо не столькі аднаўляецца, адраджаецца, колькі ўжо развіваецца, таму што 30 гадоў вырасла новае пакаленне, якое прыносіць ужо сваіх дзетак хрысціць, і найчасцей гэта маладыя людзі, якія ведаюць, чаго яны хочуць, якія прыходзяць і свядома, да, не таму, што бабуля сказала альбо мама, а таму, што мы жадаем, таму, што мы ходзім самі ў касцёл, мы самі развіваемся. І калі святар адчувае, калі прыходзяць людзі менш падрыхтаваныя, не такія актыўныя католікі, то, канешне, тады адбываецца такая больш шырокая катэхеза і адбываецца размова, можна так сказаць. Вось, таму вельмі важна, каб мы памяталі і усведамлялі, для чаго мы прыходзім у касцёл, чаго мы жадаем, і памяталі пра адказнасць. Раскажыце, было б цікава даведацца і пра ваш асабісты такі вопыт. Канешне, вы не памятаеце, але пра ваш хрост, дзе ён адбываўся і колькі вам было? Канешне, я памятаю. Мне было 3 месяцы. Это было 27 жніўня. Вось, у Несвіжскім касцёле захавалася квітанцыя або плаце за сакрамент хросту. Ну, а пазней у касцёльных кнігах, на шчасце, што Несвіжская парафія, так касцёл, які ніколі не зачыняўся, і там захаваліся кнігі хростаў, шлюбаў. Вось. І я знайшоў таксама запіс свайго хросту у касцёльнай кнігі. Вось, у касцёльнай кнізе. Не ведаю, ці было цёпла, ці было як пасмурна, і дзе хрысцілі, ці ў самым касцёле, ці ў закрыстыі. Цяжка мне сказаць. Не памятаеце так. Не памятаю. Вось гэта як-то выпала з 3 месяцы, канешне. З майго разумення. Сакрамент хросту, асабліва першыя векі хрысціянства, мы таксама павінны казаць пра сакрамент, які ўдзяляўся, сакрамент хросту жадання, альбо сакрамент хросту такой крывёю, да, калі асабліва падрыхтоўка была катехуменаў і адбываўся пераслед, іх лапалі і забівалі, то яны таксама лічыліся людзьмі ахрышчанымі. Так званы сакрамент хросту жадання. Вось, альбо калі гэта былі мучанікі крывёю. Такія цікавыя моманты пра сакрамент хросту. Яшчэ адно такое, гэта будзе, пэўна, ўжо апошняе пытанне на сёння. Не так рэдка здараецца ў нашым жыцці, што калі вырастаюць хросныя сыны, дачкі, яны бывае так, што няма ўжо той сувязі духоўнай паміж бацькамі хроснымі. Ці ёсць, можа, які сакрэт ці рэцэпт, які падкажаце, каб яе ўсё ж такі не губляць, калі ўжо дзеці вырастаюць? Ну, перш за ўсё тут застаецца такая духоўная лучнасць, калі хросныя бацькі памятаюць у малітве пра сваіх хрэснікаў, але таксама у гэтыя цудоўныя моманты мы павінны таксама нагадаць, каб і хрэснікі маліліся за сваіх хросных бацькоў. Ну, вось, у гэтым адбываецца гэтая асаблівая лучнасць. Я калі сустракаюся сваімі хроснымі, хросны бацька жыве пад Нясвіжам, так і хросная маці жыве пад Масквой. Вось, яна праваслаўная. І гэта заўсёды радасныя сустрэчы. Яны так ганараюцца, што яны маюць такога хрэсніка. Я такое радуюся, што я маю хросных бацькоў, таму што я быў ахрышчаны ў касцёле. Вось. І тут больш мова ідзе тады пра такую духоўную лучнасць. Вось. Аднак мы павінны памятаць, што хросныя заўсёды павінны мець, як вы гаварыце, руку на пульсе і дапамагаць бацькам. Гэта галоўная задача ў выхаванні дзіцяці. І можа часам нават сваім аўтарытэтам з таго, што ён хросны бацька, хросная маці, часам павінны таксама можа правесці такую і размову са сваім сынам альбо з дачкой хроснай. А што вы маглі пажадаць усім хросным бацькам? Ваше пажаданне было б якое на сёння? А пажаданне адзінае. Памятайце, што вы калісьці таксама ўзялі на сябе адказнасць, што вы таксама калісьці сказалі у прысутнасці святара Богу, сказалі, што я гатовы дапамагаць бацькам у выхаванні гэтага дзіцятка. Вось, і вы адказалі, свядома, цяжка сказаць, несвядома, вось, адказалі так, гатовы. Вось, і
памятайце, знайдзіце хвілінку часу ў сваіх інтэнцыях, у сваіх малітвах пра сваіх хросных дзетак. Яны патрабуюць нашай малітвы. Сёння, можа, моладзь менш моліцца, таму што больш забеганая, больш занята якімісьці справамі, таму мы павінны іх падтрымаць духоўна. Дзякую вам вялікі за гэту такую сустрэчу, за бяседу. Зараз я папрашу вас, можа, праанансаваць, што нас чакае наперадзе, якія праграмы, на якія тэмы. Канешне, калі яшчэ будуць пытанні пра сакрамент хросту, вы яшчэ можаце іх дасылаць, калі мы не ахапілі нашымі пытаннямі цікавічыя вас тэмы пра сакрамент хросту, мы знойдзем хвілінку часу на наступнай катэхезе, каб паразважаць яшчэ так тэзісна, можа, пра тыя пытанні, якія вы дашлеце на адрас нашай рэдакцыі Радыё Марыя. Наступны раз мы паспрабуем дакрануцца і паразважаць, паразмаўляць у нашых такіх размовах, катэхезах пра сакрамент бежмавання. Навошта ён, дзеля чаго ён, ці патрэбны ён нам, чаму ў касцёле ён удзяляецца ў узросце ад 14 гадоў, а ў праваслаўнай царкве, напрыклад, пры нараджэнні, пры хрышчэнні. Вось. І наколькі гэта важны сакрамент, мы пастараемся дакрануцца, паразмаўляем пра тое, хто можа ўдзяляць гэты сакрамент, чаму, і паразважаем пра гэтую формулу, пра істоту гэтага сакрамента, што ён нам дае, што ён адкрывае, якія магчымасці, і паразважаем пра таксама нашу адказнасць. Калі я свядома прыступаю да сакраменту бежмавання, якую я таксама свядома бяру на сябе адказнасць у сваім духоўным развіцці. Дзякую. Я думаю, што будуць нашы слухачы і гледачы абавязкова чакаць наступных выпускаў, таму што сапраўды гэта вельмі такая цікавая і важная тэма для каталікоў. Дзякую вам яшчэ раз вялікі за такую цікавую размову. Дзякую за такую ідэю, каб гэта праграма нарэшце ўжо другая выйшла ў эфір на радыё, таксама яе можна пабачыць на відэо ў Ютубе. Мы чакаем наступных сустрэч. Няхай вас добры Бог благаслаўляе, і з Богам. Дзякуй. Дзякуй вялікія, і дасылайце свае пытанні, якія вас хвалююць, і сапраўды я спадзяюся, што гэтыя нашыя размовы пра сакраманты пазней перайдуць у такія размовы на тыя хвалюючыя тэмы, якія ёсць у нашым жыцці, каб нашае сапраўды рэлігійнае хрысціянскае жыццё яно развівалася. Дзякуй вялікі, до новых сустрэч, няхай добры Бог благаслаўляе нам і нашым сем'ям. Дзякуй, з Богам. Святыя сакраменты. Катэхеза ксяндза каноніка Юрыя Санько.